У параўнанні з тым, з чаго мы пачыналі, першы беларускамоўны клас, калі я вяла, было 7 дзяцей, потом 12, потом сярод года нехта з'ехаў і кончыла 9 дзяцей. То, конечно, гэта непараўнальна. А трэці клас было 4 вучні. Вось на другі год. А цяпер яны больш-менш ураўняліся. І сярэдняя колькасць дзяцей 12 это мінімальны, а так 17-18 есть 21-22 дзеці. Гэта наш першы фотоальбом, і на самай справе, мабыць, больш 10 гадоў неяк ніхто не верыў, што мы. І наш адзін час лозунг, я жартавала, што бальчыша, нам бы дзень прастаяць да ноч прадзяржацца, як не дзіўна было. Вот. Самым цяжкі час эмацыянальна, конечно, это быў, калі у вас у Беларусі рэферэндум быў пра двухмоўе. Знаете, это было настолько... Мы некалькі месяцаў хадзілі, як зямлю прадаўшы. Думалі, што будзе, ці прыйдуць пасля гэтага бацькі, як успрымуць, як з мовай будзе, ці будуць нам памагаць Беларусі падручнікамі, і ўвогуле, які лёс краіны. На самай справе, я лічу, што з найменшымі бедамі мы выйшлі з гэтага крызісу, які атрымаўся. Вось. А Беларусь яшчэ выходзіць.